На пачатку 20-га стагоддзя і на Беласточчыне марылі аб незалежнай Беларусі. Таму, калі распачалося будаўніцтва Беларускай Народнай Рэспублікі, беластачане актыўна ўключыліся ў працу. Адным з ініцыятараў абвяшчэння БНР першым старшынём ураду і міністрам замежных справаў новай дзяржавы стаў Язэп Варонка, ураджэнец вёскі Кузніца, што пад Саколкай. З гарадка паходзіў стваральнік беларускага батальёна БНР Мікола Дзямідаў. Вядома, што ў 1919 годзе яго вербовачныя пункты існавалі у Беластоку, Саколцы, Бельску і іншых гарадах. Набраўшы праз іх 400 чалавек, Дзямідаў далучыўся да арміі Булак-Балаховіча і ваяваў з бальшавікамі ажно пад Рэчыцай. Ваяваў нават тады, калі ўсе іншыя змаганні ўжо спынілі. Батальён Міколы Дзямідава быў апошнім беларускім падраздзяленнем, які ў адкрытым баі аказваў супраціў савецкім войскам аж да студзеня 1921 году. Узгадаем тут і літаратара Краўцова Макара, чый жыццёвы шлях, верагодна, скончыўся ў засценках савецкай турмы ў Беластоку. Макар Краўцоў пакінуў пасля сябе вялікую творчую спадчыну, але галоўным яго творам стаў ваяцкі марш, славуты гімн БНР. Хто ведае, можа, калі-небудзь ён яшчэ стане гімнам Беларусі.